So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you give up hope by now. So let me know if you give up hope. Do I leave you alone or I leave you Вітання, мої шановні. Вітання, мої. Гук ёсць, трансляцыя пайшла, так што будзем за ёю сачыць. Мы, як заўсёды, пачынаем панядзелак з танкаў. Вось, адзінае, я толькі патрабую зноўку ж хвілінку, каб усё налады свае справіць, наладзіць, так бы мовіць. Вось, каб усё было як належыць, прыгожа і укладна. Вось, як вы бачыце, мы сёння распачнем даволі вялікую серыю выканання асабістых баявых задачаў на аб'ект 260, тому што на бягучы момант мне даволі там не шмат засталося, калі што. Вось, як бачыце, на СТ засталася ўсяго ж адная, то бок СТ-15. Вось, і таксама гэта тычыцца амаль што таксама гэта тычыцца і іншых асабістых баявых задач. Зараз я ўжо скончу, выбіраю толькі гэтую птушачку. Усё, я гатовы. Вяртаемся ў гульню і паказваем. Так, бачыце, ўсё выканана і гэтак далей. Не ўсё у нас на максімальны досвед, так, потому што ёсць задача проста таксама была выкарыстана ці інструкцыя, ці нейкі там сертыфікат, каб выканаць, таму што гэта трэба рабіць на нізкіх узроўнях. А зараз даволі часта атрымліваецца так, што ўсяго толькі адна арта, вось, і 3 разы па ёй стрэліць. Ну, не так каб складана, а ўвогуле немагчыма становіцца. Бачыце, ЛТ у мяне выкананая ўжо поўніцаю. Тое самае тычыцца і арты, выпадкова, калі пракашваў, калі што, калі кога цікавіць. То бок засталося СТ, апошняя задача, што мы сёння будзем рабіць. Цяжкія танкі ўжо цяжэй значна, і ПТ зусім цяжка, таму што тут ёсць ось 8, з якой я не магу справіцца. У гэта трэба гуляць зноўку на нізкіх узроўнях, бо 5 разоў ХП свае адбіць і так далей. Гэта цяжка. 10 таксама гаўно, таму што 4000 з хмызоў, каб цябе не засвяцілі. Гэта халерная здача, ну, я не ведаю, на чым яе выконваць, апроч сцервы. Так, то бок трэба будзе пачынаць з 11, ну, і гэтак далей. Карацей, усё па чарзе, як кажуць. Сёння, як казаў, пачнем з СТ. Калі мы скончым з СТ, мы перайдзем на важкія танкі, на цяжкія танкі. У нас тут, калі не памыляюся, таран, але паколькі у нас іх даволі няшмат, то можна ператушыцца, будзе на десятку заняць першае месца па накіданай шкодзе. Карацей. Адзінае толькі пачакайце, сёння даволі неяк музыка ціха гучыць, я спадзяюся, што вам яна чутна нармалёва. Ну, будем спадзявацца. Чакайце, я лепей праверу. Голас мой чутно было нармалёва, але я не упэўнены наконт музыкі. Ну, спадзяюся ўсё роўна, што ўсё атрымаецца даволі няблага, хаця можна і паднесці. Вось так. Ок. Лічу, што мы можам рушыць. Рушым мы, канешне ж, вось на гэтых хлопцах, дзесятках. Таму што зноўку па АБЗ-шцы, якая ў нас маецца. Каб вас чэрці бралі, боже, як... Ну на што гэтак рабіць сваю справу, підары? Так, чакайце, дасягненні трэба ехаць. Сюды нет. Нет. Задача. Не. Ці яны, блядь. Нам трэба нанесці 3500 шкоды па ПТ-шках. То бок, адназначна гэта будзе 10 ўзроўню. Разумееце, я спадзяюся. Так,
І асноўныя танкі, на якіх бы я хацеў гуляць бы сёння, гэта ТВП. Мне падаецца, гэта будзе трошкі лягчэй. Гэта аб'ект і гэта цэнт. Потым ужо ідзе ЦСК і Леопард. Леопард даволі цяжка, мне даецца. Нават бачна, тут 47% усяго перамогаў, тут 45, але гэты прабачае памылкі в гэтым далей. Тут трохі лепш, 62, 52, 53, карацей так. Пачнем з гэтага, таму што ў яго больш ачкоў, так, пунктаў, якія можна перакінуць на праходжанне вось гэтай гана, якая заўсёды не выскаквае. Паехалі. Першы бой. Без усялякіх размінак, калі што. Просто першы бой і паехалі. Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost. Так, тут няма іншай справы, толькі як ехаць на гару. Штурмаваць. Налево, то бок. Дзве арты, таму лепей тут падымацца па цэнтру. Паскуда прабіў. Доўгая перазарадка. 6,75 занадта доўга аказалася. Вось бачыце, гэтая поскаць ужо шмальнула сюды. Так. Переключимся на кумулі. Давай ще раз. Не треба так було. Неужо так все плохо, блядь, ну. Рыбашка. Там ТВП заходить і тил, треба ліпше прикрити, не подається. Ось де він стоїть. Ну добре. Я тебе запомню. Це підобається. Хіба що ніводного так стрелу не танканув. Ніби броні увогуле не мав гэтага танка. Нешта не ідзе. Давайте, объект.
Блять, і знов гэтая плашка, сука. Ёбаный, блять, варгеймінг. Ну як ти так робиш, а? Цяжко убрать, зробіть мікропатч. Я в центр поеду, не глядишь, что меня кинули на левый фланг. Я ось отсюда погуляю з этой позиции. Бо там ПТшки повинні будуть засвічуватися, коли будуть увогуле засвічуватися. Хотя як пойду все равно. А, коли что, перетягнемся до тяжика. Щоб шкоди нечто там нейка не стріляти. Ну що ти так робиш? Ну що ти так їдеш? Ух, як довго він не розбиває. Потратил. Сраку свою подыми. Мантикору трапів, добре. Добре, добре. Ну ось гэта акурат аб тым, што ён прабачае. То бок не ўсе яго могуць так лёгка прабіць. Так. Чуеш, не? Та блять, як ён так зробив, а? А где поделся кусок ХП? Ну, давай, выходит, ты ответил все же. Бум, подставился.
Może i тут поставить, nie? Ach, chłopcze. Не хочется гублять 1000 хп, как Минотавра еще можно было зауважить, нет. Ну что, Минотавр на меня развернется, тияк? Так и есть. Так и есть. Гэтае говно наўпрост до мяне поедзе. Ой, прывітанне, Вэрла, прывітанне. Я нармалёва. Выходныя скончыліся, пора ў працу. А у тебе як справи? Чим на виходний займався? У Дискорді досилав нову рев'юху на відео, що вийде завтра. О, я потім погляжу. Я першы не зачыліў? Гэта ў сэнсе адпачыў? Супер, гэта вельмі добра. Тут, але я так разумею, хіба што 2 дні будзе замала, каб адпачыць нармалёва, трэба ж нейкую там вакацыю сабе арганізаваць. Змонтаваў 6 відосаў. То бок, пакуль ты монтаваў, ужо адпачываў. Не, калі, канешне, монтаванне, оно звязана не з сюжэтам, сцэнаром і так далей, то выздоравливаю паціху. А, ты яшчэ і не паправіўся нават, а чаму? Я чамусьці лічу, што твоя хвароба павінна прайсці там за пару дзён. Збольшага паправіўся. Ясна, ясна. Бо моя, калі памятаеш, я тебе з тобою дзяліўся, блядь, ну адразу БК мінус. Дык гэта, то яна ў мяне прайшла там сапраўды даволі хутка. Дзень, 2. А ідзі ты знай ведаеш куды. Не гнецца. Гармата не гнецца. Румуны туды-сюды бігаюць. Блять, другий стрел трапляю, просто крытую. Что деется, а?
А ёб твою, за мною нікого нема. Яны мяне здуюць, калі захацяць. Два, 7-7. Бу! О! З пакружанай гарматы у мяне, калі што. І ляціць лепей, хіба што. Ты паглядзі, яшчэ стрэл, яшчэ крыт. Як ты робіш гэта? Поскудзь такая. Ну ты паглядзі, кожны стрэл. Крыт, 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 крыт. Назбіраў усё, што толькі можна. Капсда просто. Блять, яшчэ танкуе. Ай, гаўно. Ой, бля. Чекай, ён дзе там пад вагонамі ездзіць. Одные пиксели торчать. Конечно, он выйдзе даб'е. Ваш шот не застаўся для яго. Паскудства. Ладно. Гэта колькі ён разоў мяне трапіў? 5 разоў і 4 карты нанёс. Охереть. Каб ва ўсіх так ляцела. Едь дабівай. Не, там было зашмат танкаў. Я б калі высунуўся, мяне б дабрала ці арта, ці з ПТ-шек нехта. Туды выходзіць занадта небяспечна. Так, а тут куды мне поехать? С 8-ками гулять. Хіба что на замок. Так, рынач ронта павінна быць бачым. Але яго не свеціць, на жаль. Так, один вылез, атрымаў сапля па саплях. Да ёб твою. Трэба ж прабіваць. На ходу, бляха. Хлопча не паглядзеў, што тут танк быў.
Так. Так, что будем робить? Сюда не поджасно, не потиснуть, тому что... Тому что у их танк тут занял позицию, и он меня высветить и выбьет. Да бляха-муха. Якась затримка була, це що це? Йой, трапляння, добре. Давай, стой на месте, 2, 3, 1. Добили. Треба ніяк взяти того хлопця, ага. Ой-ой-ой-ой-ой, недоречний яка. А ось зараз добре пішло. Бум! Мінус. Це добре. Там ще є один. Чекай, хто стріляв? Прожета ФВ, ФЗ. 111 FT, это ПТшка китайская. Чекай, як його висвітить? Ось не так. Як воно залетіло зараз магічно. Калери. А ось і хари, а ось і ВЗ. Там є ще і хари було. Ж ти. Треба сюди поглядіть. Ніхто додався, привітання тобі. Тому що розумію, що вирве там нечто на фоні. Не гляди на меня сюда. Блядь, не летите еще. Я блага, але хіба що не трапила. Не отрымливается ніяк. Ей, нарешті. Тримай. Ну, що там ще булькає. Пахне захлепить. Маленький куточек только заставил. Так, не, мы тут не будем вылазить, бо засветить. Так, а Т-15, коли что светить. Сорі, так мені подається, так само повинен світити. Так. Тобто ми трошки прикритаємо все ж таки. Ну, потримаємося, потриваємо тут ще. А, это он по вулиці там їде, тут я його не прокину. Слухайте, а так у нас никто тут не поджатый. А ну поехали. Мы подожмем замок. Стой на месте, стой. Ну хлопче, ну что ты такие стипы, давай. Як тебе тут трапить? Гляди, у тебя тут нормально кому-то залетает повинно, но... Бачить он чи ні? Не. Ти погляди на їх, а? Прокрався. І хари вицелив. Сука! Ай-яй-яй-яй. А як ти не заложив ренешерон, ти, сука?
На мінімапу не гляджу, дурень. А могло бути добре, коли що, 4700. Ех. Давай наступного. Так. Что, давайте далі спробувати все ж таки центур. Я гэты бах уже достал трохи, а? Как вы только ведали. Так, пригадаю, що у нас треба нанести 3500 шкоди по ПТшках. І тоді СТ-15 буде виконана. Так. Десятки, восьмерки. Мы едем направо. Там ПТшек може не быть, слухайте, може поджаться там по центру, по мості. Бо по мості, звичайно, едут гэтыя ПТшки. Давайте все ж таки гулять менавіта так. Не так, такого все ж на урон по ПТ. Поедем, проедем праз мост. Ох, сподіваюся, только меня прикрыют задом. Так, ось сюди. Вітаю, Ян, вітаю тебе, шановне. Як пройшли твої виходні? Так, со мною гвардієць такое себе підсілкування. Десь поїхав на балкон. Одразу, щоб орієнт не вашого, він уже на балкон поїхав. Ай, ёпта, налево мать. Ну что тут, буду с ПТ. Але бачу, там на тяжкий фланг поехал в Д-110Е4. Продаешь ноги, трохи жваные. 200 километров знову проехал. Холера тебе вірю, що ти ровариста професійний. Ах, ти погляди на його, а? Они дурны. Да помогаю, ДС. ДС, ты где там? Ага, малече, ну що прикриваєш, а треба каб бив його. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. О, I will то, що do my треба, гляди. best until I get put under. What if I go stronger? What if I go stronger? What if I go stronger? Паскудство. Та сука, ти прикривати будеш, чи що ти робиш там, га? Зараз гэты вицелить ще. Я для його майже шот не заставився.
Зараз чекай, тут разберусь, и я тебе отповеду и прочитаю то, что ты отказал уже. Ну я ж трапил, ну чому не пробила? Бляха, тактично вельмі добра ўсё, калі што. Адзінае толькі настрэл. Што, Ис поехал? Сука. Ай, трапил. Я думаю, он поедет далее, а он развернулся и подловил. Падла такая. Так, дождь же был, а на пляже ездил вздолж моря, розные вежи, де маяки поглядел, файно отрымалось. Супер. Ой. Доброе у тебя життя. Мои выходные были довольно спокойные, на самом деле. Я съездил на озеро, тут недалеко от Белостока мається. Ось, там трохи отпошли, потом вернулись уже с детьми отпошли. А вчора у нас был лив дождь, то мы посидели трохи у дома, такими обов'язками своими позаймались, звичайными, а потом уже выгнали детей на вулицю, з ними трошки пошпацарували. Ось, тобак отрималося зовсім неблаго, але такое, ведаєш, я от такого відпочинку так само устаю. Мяне яно стамлівае, калі ось все на одном месте ніяк. Так. Так само б хотілося де-небудь пошляться, повалендаться. Ось, але ось життя з дітьми малими, воно таке, на жаль. Треба трошки пооткривати. Уже на бягучому тижні будемо відати, старейший поступив. То може відпустить, а може наоборот. Ён у гэты, у коледж, у технікум там поступає. Як тут він називається? Технікум хіба що. Божик, привітання тобі, шановний. Усіх вітаю, приємного стриму. Дякую тобі, велике, дякую. Я, до речі, поглядів наконець-таки «Бодяги», сапраўды, фільм трошачковый. Вакации. Вакации я занят, все, пока. Добре, коли у тебя столько обовязков на вакациях. Але ўсё ж таки жартик з чалавечымі руками, гэта топ. Эй, хлопцы, сюды. Сюды. Я и концепт, и все. И мантикора спить. Справа пахнет керосином. У нас 2 танки спять. Та я ведаю, што трэба адсюль валіць. Але як? Так, тут мне не патрэбна ўсё ж такі ББ. Супраць цэнта, супраць 40. Я рідары яшчэ не глядзеў. Каюся, увогуле не глядзеў поўны метр ніводняга апошні. Дэдпул быў першы. Тыдні 2 таму. Ну, калі раз на 2 тыдні глядзець нешта, то гэта нармалёва, мне падаецца. Потому что не так уже часто полный метр нармалёва-то и з'яўляецца. А до речі, ось пытаннечка наконт Дэдпула. Многія яго лічаць, асабліва крытыкі, што гэта кепскае кіно. Занадта многа жартикаў паніжэй спіны, як кажуць. Вось, і у цэлым фільм каштоўнасці не мае. А мне чамусьці ён зашоў. Як па гумары, так і па стылістыцы. А табе як пашло, не?
Нармалёвае кіно, карацей, дзеля таго, каб правесці час, пабавіць гэты час, 1,5 гадзіны, ці колькі ён там шоў. Так, ну што, мяне ўсе кінулі на гэтым фланзе, трэба цікаць. Трэба цікаць, не задаючы ніякіх пытанняў, проста цікаць. Губляючы гаўно па заколане. Ну і вось. Прабіў. Дзед, мы заўсёды з табой. А, ну, на жаль, бачыш, не атрымліваецца дапамагчы тут. Нягледзячы на тое, што адгуляў ад брані Нармалёва зараз, то ўсё роўна знайшоўся той, хто праб'е ў лоб пад патрэбным кутом. Так, ТВП давайте. Трошки побарабанім. Мне зайшлі ўсе часткі, не шмат адсылак, бо яны да амерыканскіх рэалій. Прыхільнікі коміксаў дакладна кайфанулі. Ну, напэўна так, я таксама не фанат коміксаў, калі што. Магчыма, кайфануў бы яшчэ больш, але вось другая частка мне соў-соў. Першая зайшла больш, бо яна была, ведаеш, такая новая, свежая, так бы мовіць. Ох і мапа. О, глядзіш ты, у меня як ПЗС-100 у чорнай спісе. Зетнік ебаны. Ствол болі. Цікава толькі ж, чаму ён досюль гуляе на еўрасерверы, калі ён такі любіцель. Аматар гэтай вайны. Давайте, хлопцы, разъезжаемся. Там ездишь. Так, трошки постоим. Хутка трэці Дэдпул будзе. Ну, шчыра кажучы, я не чакаю увогуле зараз ад Дэдпула нічога, потому што сапраўды гэта проста многасерійны нейкі фільм становіцца. Там уже не будзе нічога такого свежага, як я казаў. Усё гэта робіцца заради бабак. Тое самае, што выпускаюць зараз гэты Гладіатара другога. То бок, навошта называць фільм Гладіатар 2, калі першым было ўсё сказано хіба што. Трошки незразумела. Тое самае з Дэдпулам, мне падаецца. Але пачакаю агучкі. Добра, толькі заради гэтага і пагляджу. Насамрэч, так, бо не збіраўся нават неяк спецыяльна шукаць яго і дзе ён там ездзіць.
у першым гладыятары ўсе памерлі. Ну не ўсе там карацей, калі раскрываць неяк гэты фільм гладыятар, то там сапраўды можна было б лінію развесці, ведаеш, у гэтай сястры гэтага імператара. Памятаеш, якая яна была дзеўчына моцная? То бок, ну, там сапраўды добры прапісаны быў персанаж. Вось за ёй бы было цікава паглядзець у той жа другой частцы гэтак далей. Як бы яна, напрыклад, гадавала б свайго сына, таго ж Люцыуса. Але знялі гладыятар, ну зусім пра іншае. Тое, што я ўжо глядзеў, што людзі распавядалі, то там проста паўторка першага гладыятара, але збоку гледжання Люцыуса. На што? Незразумела ўвогуле. Ты глядзі, нават не свеціцца, стаіць там, кідае. За домом там схаваўся. Он, блядь, тебе не хапало тут, видишь? Так. ВРВ нечто спасовка на инсту не працуе, что на ютубе. Лепей за сериал Рым нічога не здымаць, я нават не глядзеўся. Ну, бо я не люблю сериалы, але магчыма, серыю одну другую пагляджу. Касякоў смешарыкаў, якія там ёсць. Ну и все, 15-5. О, хера себе, 4-1, 1-1-1-1. По нанесенной шкоде. Инстадет. Так, зараз разберемся, хвилиночку. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will burn us. I thought you were. Так, повернулись, поехали далее. Знаку, Центурион. Мне б заехать, конечно, в центр на гору. Было б неблаго.
До тебе самураю навіть у Вільні. Так, у нас одна ЛТ, у їх так само. У їх що, мантикора? А ну-ка. Калі мантикора, тут чому ні? А, я на ній їду, добре. Зараз назбираю себе шоттлборд. Будь ласка, ні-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 ні. На, стой на місці. Эй, блядь, тут упирался. Ну що, ще один застався у їх. О, ЦСК приїхав, добре. ЦСК зараз їду, чекай. Ми його задепеємо. Супер, просто хлопці. Ну что вот. Ах ты, бля. Ах ты, паскуда, ты погляди. Прямое трапляние. О-о-о. Угу, гляди. Гляди, проехал. Ти гляди, який мені світиться, а? Мне не подобается только, что у нас ось тут по этому флангу Леон проехал ніяк. Разом за тобой уже. Угу. Ляхав. Хто зробив гэтую дорогу так назад? Угу. Собака. Шаленый собака, что тут робить? О, наши наконец-таки протискаются. Куда я поехал? Ну, вертайся. Зараз мы тут накидаем. На. Что такое? Давай, хлопче, давай. Ой, там фош солоденький. Угу. Подпал. На жаль, только не мой засвет, але у целом мне благо вышло. Ниде тут повинен быть 8.
Опля, акробатика от Центуріона. Так, з гэтым ужо ўсё. З гэтым не ўсё, але трэба засвяціць яго. Ну что, где кахеры? Не трапил. Я прочитал, где он там стоит. Эх. Так, ты думаешь, я жартую? Чакай Дискорд. Это до мяне, так я разумею, зворот. Медальку треба взяти. Усё, знайшов інсту. Ага, медальку не дали, а чому? 4500 у двоих, амаль усю полкоманды завалили, слухай. 4-1 забой, добре. Лайк, подписку. Подписку гэта взаємно, каже. Ви як гэты, як собаки, які один на одного поставили у круг ставши. Типа, як стати найлепшими сябрами? Треба поссать один на одного. Я потом гляну, РВ, я потом. Давай уже после стримом. Ой, холера, бляха, там нечто написали у скайп, нет, треба поглядеть. Нічого, вартого уваги. Ось, гляну. Это ж я не у сенсе того, что я не поверил тебе. Я у сенсе просто, что у тебя такая позиция. Просто. Сталая, моцная, непохисная, я бы так выказался. Не, я хочу гэта чуць. Реакцию? Гэта мы палешукі. Где он там едзе? Добре, давай пасля гэтага бою такім разе, калі так ужо карціць, то давай пасля гэтага бою все зробім. Ну что такое, хлопцы, где вы тут? Тут же повинно быть амаль все тяжкие танки, а вас еще нема. И все, мы тут. Все, я пошел. Добре, добре, дякую, Вожик, что заходишь. А ну чекай. С подпалом. Паскуда такая, ты погляди на его. А ну выходь. Покажись, паскуда такая. На. Не, гэта я кепска зрабіў, што затрымаўся. Блядь, ёбаный твой рот. Что ты робишь? Як кажуть гэтыя стрімеры, п'янь ты. Ага, гэта паехаў уже справа, добра. Што мы яго зараз тут? Навучым гуляць. А ты мяне не чапай. Табе нельга. Хлопцы, бачыце, там ездзіць одна паскуда. Ух, наши по центру поехали, гляди, якой навалой.
Я так само хочу так. Так. Наши проехали. А є чим мені глядіть. А є чим глядіть і все бачить. Так, але що я один стріл його не витримаю. Усё, ХП кончилося, больше не витримаю. Треба тікати, а він їде за мною. Я ще не пробил. Так. Я сижу, запомповываю видео на канал, и тут такие звук не выявляют во дворе. И что за звук это был? Так, где ты? В Дискорде. Отчиняю Дискорд, коли что. Так. Штурмуем города за сестерцией, да. Ром другие, добре. Ну, такая добрая кошуля. А где узял? БЧБ самурай супер. Ну, справді, я такую одежу сам опранаю. Один я тільки проб не продає з БЧБ. А, кастом? Добре, зрозуміло. Вся бровка намалювала. Ну, виглядає супер. Я, звичайно, опранаю все укропів. Їх так само доволі шмат таких ось речей. Ну, по стилістиці. Апроч БЧБ, конечно же. Так, пригадаю яшчэ раз, што ў нас на СТ-15, каб выканаць, трэба нанесці 3500 шкоды па ПТ-шках. То бок по той сволочи, якая мяне толькі што з вертухі зняла. Не паспеў я за рог ад'ехаць ад яе. Так. То XPT. ФВ-40, гриль. ФВ-100, бляха, две бабахи у іх. Треба ехать в центр, займать балкон и там уже глядеть. Яна професійна маляўніча, то бок яна мастачка. Так, ну, яна ж не просто сцены фарбуе. Я так разумею, так, яна типу дизайнер и так далее. Мастачка, ну. Яна ў Вільні жыве так само, як і ти. Ну, гэта добра. Мастаком можна быць у Вільні. У Беларусі зараз было б цяжка. Так, танку не панзер, тут євро, тут, ой,
Концепт. Где ПТшки? Хіба что ПТшки повинны быть вот тут. Две бабахи. Кашуля с Турции за $20 и 60 коштовала, каб нанести малюнок. Оу, нешта дорого. Ці гэта малюнок нейкі там спецыфічны. Там типу фарба. Сюды ходи, каб тебе. Малюнок 60 евро. Да, до холеры. Як тебе выцелить, бля, не опускается у меня гармата, что робить? Так, там як ты, як тигр. Оу, фош поехал, что? 1900, и там еще ФВ-4005, на другим разом. Все, доехал. Эскіз распростованная. Штучно. Штучно в сенсе, чекай, як это будет правильно на белорусской, это не штучно, штучно это типу штучный интеллект. Не, ну... Армата не пускается, ёб твою налево, мать. Ну, блядь. Где он там? На. Три, два, один. Ой, не дачакаўся. І загінуў. Так, калі што, у іх тут даволі шмат танкаў. Трэба не ехаць да Аймыксу. Да, бляха-муха. Распердолю усю сраку мне. Холера. Не трэба чытаць чат і ад'язджаць узад. Ай, иероглиф камиказа. Боже, ветер. Попердолила. Да не то слово, распердолила меня. Просто бляха. Так, куди податися? У центр? Я знову з лівого боку стою. А, трактор невеличкий там стоїть під окнами, а лук як від Боїнгу. Мы тут не так давно с Зонкой ехали на машине по сельской местности и зауважили, як незвичайно картинка змінилася. Вот в этой сельской местности в поравнании с белорусской. Например, когда ты едешь по Беларуси, то вот тебе розвокнуть, конечно ж, башні полі, ферми і так далі. Ось. Але що наконт техніки, дик гэта заўсёды МТЗ. Ось амаль заўсёды, давай так. Толькі може бути яких там 5-10%. Ой, ну ти що ти робиш? Що ти робиш? Ну, дурень. Ой, дурень. Сапсовал позицию, говняк. А тут едешь, карацей, по Польшчы, и калі трактор нават самы маленечкі, самы такі, як бы, як кажуць, кончаны. А яно все равно Джондир будзе. Ніяких тобі МТЗ, все такое аккуратное. Так, не, треба ехать, мне подається, до тяжких танков.
Бо з наших ніхто не застаўся, хто можа свяціць. Перакідваемся на галду. І ён ганяе наўкол, стрыжэ траву. А, гэта яшчэ і гэты атрымліваецца. Газонакасілка. Та сидзі тут. Не полетела. AMX. Ну что, стрымаем их тут ці не? Ці нас просто вынесе? Бляха, и Е100 еще приехал. Давай, подставляй сиську. Ну, хорошо. Отступать. І тобі так само треба відступати. Давай ми з тобою поспробуємо забрати його. Ой, що ти робиш, а, хлопче? Ще раз гуслю. А ти увогуле атакувати будеш, чи просто будеш глядіти, як мене б'ють? Ще пробив, паскуда така. Що? Тебе голдой нельзя пробить его на ЛД? Як так? Ты гляди, наши перепушили. Так, треба нікуди спуститься. Бігатися страні. Так, читаємо уже. Трошки польовка прийшла, то можна прочитати. Йон ганяє навколо дому. Хоча я бачу, я на У-15 було по-іншому. На МТЗ поспіхово просрав якості маркетинг. Мені подається, МТЗ просрав усе, що можна тільки було просрати. І думку, і зміну модельного шерегу. Як можна випускати один і той самий трактор з 70-х годов? Ну ви що, з глузду з'їхались, що? Як це увогуле? Як там, Делєвський хіба що був, так? Я добре пам'ятаю того хлопця, який там на МТЗ працював. Пробив, паскуда. То от він же там розповідав про те, як там на МТЗ працювалося йому. Сільська місцевість у Польщі виглядала все вельми інакше. У 13-му були на екскурсії, бачили сільську там. Маленькие местечки в 13-м году. В 13-м и я был. Я бы не сказал, что нечто так уже серьезно изменилось. У
у 13. Чакай, калі так ісці ад 14 годзе ж гэтыя пачвары Крым захапілі, так? У 14 я добра памятаю. То бок за год я ўжо ездзіў у Польшу, так. Я недзе там з... чакай. У 11-м, правильно, я у 11-м быў у Украіне, так, у Крыму. У 12-м мы пачалі ездзіць даволі часта да Польшчы. І, ну, насамрэч, я не памятаю, ну, нічога такого не змянілася сапраўды з таго часу. Што мы зараз ездзім па тых самых вёсках, выглядаюць амаль што аднолькава. Адзінае толькі сапраўды можна будзе знайсці, ведаеш, што з'явілася ў адрозненне ад гэтага 12-го года. Гэта тое, што з'явіліся хутары, ну, такія выглядалі, і сёння яны выглядаюць як, чакай. Ой, бля, бразільскае гэта слова. Ну, калі вось у цябе ёсць вялікая тэрыторыя перад домам, калі ты на гэтай тэрыторыі маеш дом, і там такая доўгая алея. Алея, бляха, это дрэннае слово. Ніхто свяціць не едзе. Ой, бля, людзі. Елка, ну што ты? Елка, ну што ты за чалавек? Ні халеры з тобой зрабіць нельга. Не засветіцца. Не проедет, так? Фазенда, о! Дакладна, сапраўды яно выглядае сёння як Фазенда, вось з гэтых серыялаў. Была у той час на МТЗ была выготовленая прадукцыя на ўсю стаянку. Магчыма. Я не памятаю ўжо, я ў той час не цікавіўся МТЗ. Што там было, чого не было. Пасля такого все стало зразумело про МТЗ. Так, блин. Ну што тут рабіць? Я ведаю пра прикольны выпадак, калі фермеры з РФ хацелі купіць трактары ад МТЗ, ім улупілі... Ух ты, як трапіў, добра. Так, ім улупілі, чакай, мол, пакуль адкату не будзе, не прадамо. О! Я, калі што, такое чуў таксама у сельскай гаспадаркі. У мяне ёсць досвед працы на гэтых сродках дэзінфекцыі і мыні. Вось. І там некаторыя прадпрыемствы сельскагаспадарчыя сябе паводзяць менавіта так. То бок, тыпу, калі ты можаш нешта прапанаваць, ТВП стаіць як. Што, ніхто не бачыць яго? То такім разе ён у цябе нешта купіць. І гэта тычыцца не спецыялістаў, калі што. Зусім не спецыялістаў. Гэта тычыцца менавіта дырэктараў. Ну, то бок гэтых прадседателей. Калгасаў, па-іншаму не скажаш. Бляха-муха. Так, мне тут не радыя. О! Тут ёсць прастрал. Та ідзі ты ў сраку, ты што? Жартуеш? Зусім обнаглели, слухай.
Ей, трохи ніжей. Блять. Закидываю яка. Отклали з усіх сторон, з усіх боков. Так, я меў на увазе, што сельская мясцовасць у Польшчы выглядае лепей, чым у Беларусі. Ну так, гэта факт. Гэта факт. У мяне быў нават досвед размовы з гэтым фермерам. Ён мне нават прапанаваў на працу ісці, і мы яшчэ ў Беларусі жыў тады на той час. Вось, то... Але яны, канешне, прапануюць там капейкі. Зусім нішто, але ў параўнанні з Беларусі ўсё ж такі значна больш. З рольнікамі, ну... Просто калі што, вось мы ў Беларусі прадавалі гэтыя сродкі, а потым наш завод, ён невялічкі быў, але, ну, частны, карацей кажучы, не быў дзяржаўны. Яго выкупіў канцэрн ПСЦ, даволі вялікі тут у Польшчы. Ён нафтаперапрацоўчы, карацей, займаецца ўсім на свеце. І вырашыў вось такім чынам выйсці на расійскі рынок. Купіў гэты завод беларускі, дзе я працаваў, і мы сюды прыехалі, каб прэзентаваць нешта свае і навучыцца прадаваць па-польскі. Канешне, тут зусім іншы рынок, зусім іншы падыход. Ні ў якае параўнанне з беларускім не ідзе. Увогуле, на іншых прынцыпах ён функцыянуе. Таму мы тут ездзілі па гэтых фермерах мясцовых, з імі размаўлялі, некаторыя праблемы падказвалі, таму што, як я тобі казаў, у мяне навуковая ступень нават ёсць у сельскай гаспадаркі. То бок, нешта там у іх была праблема адная, то трошкі ім падказаў, трошкі з ім нават паспрачаліся, таму што у нас вядзецца гаспадарка гэта малочная, мяса малочнае па-іншаму, іх трошкі па-іншаму, ну, карацей. Пасля гэтага ён прапанаваў прыйсці к яму да яго на працы. Ён мне тыпу жытло прадстаўляе, ежу і ўсё такое, і зарплата тупа, ну, чыстымі на рукі. Але там зарплата была, божа, дай памяці, можа там 700 даляраў ці нешта такое. Што гэта? Ух, як паляцела кепска. Паляцела... Ну і куды ты, паскуда, едзеш? Ты паглядзі на яго. Ён тупа тапкі ў рукі паехаў. Яшчэ і тракторы мне перашкаджаем. Говняк такі. Ты паглядзі на іх, а? Ой, ТСТ стаіць на адстрэле. І ніхто не трапляе. Ох, шыце. А так, але што сюды зведзенае? Супер, просто супер, блядь. Цудоўны план, Волтер, цудоўны, бля. Надзейны, як швейцарскія часы, як кажуць. Швейцарскі гадзіннік. Трэба неяк сюды вось паджацца. Каб толькі арта магла трапіць, і ўсё на гэтым. І чакаць сваёй смертушкі. Ось яна і прыйшла. Так, прыватны. Прыватны.
Блять, ну 2 ПТ, ну як так? Їх навіть хіба що не буде на двоїх 3,5 КХП. Як я вже хочу на нову працю уладкуватися. А чим тебе стара не задовольняє? Ці неужели тільки грошима? Я ніколи в житті так не хотів на працю. В принципі, тільки питання грошей. Сховався. Так. Не. Мимо. А MX, не лети, бо ты один застанешься там. Я не могу обяцанками за квартиру платить. Ну так, мало хто это може. Давай, хлопче, я повалю дерева, как тебе было лепей гулять. И мы тут с тобой постоим трошки. У меня так само еще ни разу не атрымалася, каб я нешта там пообяцаў. И мне калі сказали, что типа, ну добра, все, у гэтым месяце можешь не платить. Два 7-7. Так. Ух. Неужели никто не стрелит? Угу. Обменялись. Что тебе не имеется-то? Ай-яй-яй-яй. А потребная шкода. Хлопці, давайте помагайте, бо інакше у нас нічого не отримається. Так, Мауса з центру фармять. А, як тобі? Супер! 1000 мінус. Ну что, 140, ты там фармишь его, не? Конечно, не. А ён мяне фармить. Бо ты говняк. Не контролюешь его. Який корисний 140 стоїть у мене зліва. Зато фолови. Ну і стой далі. Так, я, конечно, так могу, бо за 4.1.0 пропущено платежів за оренду. Знову Боїнг полетів. На бреючому полеті. Я не ведаю, щиро кажучи, ці коли-небудь дозволить гэта мой орендодатель. Даватель. Каб я заплатил обяцанками. Хотя, конечно, так. У меня так само.
абавязак мой нумар 1 заплаціць за хату ў першую чаргу, таму першага числа штомесяц яму заўсёды ляціць трохі грашэй, каб хапіла на аренду і гэтак далей. Можа і так, можа і дасць калі-небудзь, але пакуль не патрэбна, пакуль хапае грашэй, каб за ўсё разлічыцца. Адзін выпадак гэта выключэнне. Ты ведаеш, насамрэч, я звычайна так сваю працу заўсёды рабіў, тым больш, што больш за 12 гадоў у гандлярстве. Бо ў гандлярстве інакш і немажліва. Часам здараюцца такія рэчы ў бізнесе, што патрэбныя грошы на нешта іншае, не толькі каб разлічвацца па пастаўках. Бляха, тут, слухай, на гэтым танку адгульваць. Зараз я працягну, але зараз... паспрабуем справа. Гэта, мне падаецца, все ж таки кепская ідэя. Дык вось, і было неаднаразова, што бізнес там просіць, каб адтэрміноўка была, ці нейкая там рэч. Бо, там абсталяванне купіць, там, конечно, у Беларусі было і такое, што трэба і проста зарплату даць людзям, таму трэба адтэрміноўка нейкая. Але ў асноўным так у гандлярстве па-іншаму ніяк. Трэба ісці на дамовы нейкія, на саступкі, каб усё працавала. Мне нават было, слухай, мне ж атрымалася нават дзве дэвальвацыі перажываць падчас, пакуль я працаваў у гандлярстве. То бок, разумееш, што ты адгрузіў... Бляха-муха. Ты паглядзі на яго, ён ужо сюды зведзены быў. Як я казаў, падаецца, мне гэта кепская ідэя тут гуляць. Дык вось, і ты, тупа чакаеш, дамаўляешся, што окей, ты мне зараз не заплаціш, там на працягу максімальна мне было 3 месяцы, хіба што там адтэрміноўка была дадатковая дана чалавеку. Вось, але потым усё ж такі ты будзеш плаціць гэтыя кошты, і крацей так дамаўляліся, і ўсё працавала. Я не памятаю ніводнага разу, каб мяне хоць адна асоба кінула. Не, я лепей адсюль з'еду, мне падаецца, няма мне тут чого рабіць. Наўпрост тут стаяць і лбом гандляваць, гэта кепска. Але заўсёды трэба весці плотны ўзаемадзейнік паміж удзельнік. Так, гэта тое, што мне... Ой, блядь, прабач. Гэта тое, што мне вельмі карысным сталася, калі я ўжо перайшоў да айцішкі ў праектны менеджмент. Гэта тое, што ты дамаўляешся заўсёды спачатку, а потым ужо рэалізуеш тое, што ты дамовіўся. Так не трэба, што ты нешта там дадумаў за гэтага, за бізнес ці за ўладальніка бізнеса. То бок ты павінен разумець, што гэтыя дамовы, яны не проста так у паветра сказаныя, і чалавек будзе лічыць, што «О, супер, я яго, прабачце, наябуў». То бок ён такі мяккі, што ідзе заўсёды на перамовы і гэтак далей, то наш чалавек беларускі ці наша мясцовасць, ён лічыць, што гэта наадварот не моц твая, а слабасць. Што табе можна абхлусіць, перахітрыць, наябаць і кінуць. Таму ты чётка дамаўляешся, і калі ў цябе ёсць план, трэба яго прытрымлівацца не тое, што на 99, а толькі на 100%. Толькі так гэта будзе працаваць, інакш ніяк. О, ён з'ехаў адтуль. Добра. Перакіну барабан на камулі. Да. Наябаў, вось гэта ў нашага чалавека нармалёва выглядае заўсёды. Тыпу, нават, слухай, прымаўка ж ёсць такая, тыпу, не наябаў, а зарабіў. Нешта падобнае. Вось на захадзе кажуць заўсёды, што тое, што заканомлена, тое зароблена. Так, а вось у сярод нашага чалавека і такая прымаўка тыпу ёсць, што
Наябаў? Не, не наябаў, а зарабіў. Бо гэта ўсё з савецкіх часоў. Всё адтуль. Дзе? Глядзі на іх, як яны нас... Ух. Тут Т-30 стаіць. Я пра яго забыўся. Собака не прибіў. Хіба што ўсё, ему гамон, трэба ехаць на той фланг. У іх одна только ПТ засталася, і ўсё. Ужо па АБЗшцы лічым. Перакідваемся. Так, а другая там была. Угу. Не, 15-3. Так. Все ж таки цент. Не, потрібен цент. Хочеться на гэтым центе зрабіць добры бой, а то быў максімальна там 5к ці колькі. Каб было як найменей 6, а то лепей 7. Так, ну что, зауважим кого-нибудь? У борты накидаем. Эх, блядь! Криворукая подшвара. Шею не пробил. Прожета, ти його не бачиш, так? А ён мяне бачыць. Да ну не смяшы мяне, якой лайк, ты што? Поедешь вправо? Не, не поедешь. Добро, давай я. Нікого нема.
40-ю не съехала, ну что? А что это за маневры такие? Так. А, мантикору їх тут стоїть. А я думаю, як яны мяне свецяць? Блядь, ты глядзі на гэта, а? Наўпрост, прамое траплянне. Давай, разом. Ой, блядь. Я надыхать пинал, просто не дает тут. Угу. I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Take the boy aside, getting in the bumpy road. I gotta move my body, body. Так, хотілося поїхати вліво. Але за кошт того, что куты вертикальные говно, то лепей ехать в город. На жаль, там не будет ПТ. Каких тут 2, 4, 6 штук. І третій повинен бути у городі, як ХЗ так само, дві хвилихи, халерка людей, куди не поїдуть. Але я б не поїхав у город на їх місце. От ти вийшов. Рост. Блять, капець. Два. Мінус тяжкий танк виїхав, маль що.
Я яшчэ паспею другі даць. Пісяба наша ёсць. Оп. Неспадзянка, правда? Так, тут выходзіць небяспечна, але трэба. Кран. Не пропита. Броня не пропита. О, ты-то мне и потребен. Ой, не ляціць. Почему? А можно каб ляціць? Не, можно каб яму ляцела, мне нельга. Трохи поздно вийшов 50Б, ну але магчыма, што добре. Не пайшло. Так, там яго фарбуюць. Воу. 13:05 приехал. Нечакано. Так, я лічу, нам трэба ехаць управа. У нас ёсць куты вертыкальны, у нас ёсць мабільнасць, мы заедзем даволі хутка, зоймем гэтую пазіцыю, і адтуль можна будзе падціснуць ПТ-шак, ну і нанесці ім гэтыя шыкоўныя 3500 шкоды, калі ўдасца. Паглядзім, крацей. Будзем спрабаваць, будзем намагацца, як кажуць. Мантикора ламанулася по центру, яны павінны здаваць яе, калі што. Яна не жалец там. Т-62А, такое сабе. Супер 65-го можа згуляць, але калі гуляць мець толькі. Так, за мною едуць трасты. Калі што, бля, ну толькі 2 ПТ, ну як так? Толькі 2 ПТ, ідзе гэтыя 3500 шкоды ўзяць паїзд. Назад не ожидаюць ад'ехаць. О! Які актыўны шарфутюр. Давай, Мантикор, ну. Не хоча. Зато і наша хоча, глядзі, ляціць там. Волосы назад. Просто шикоўны момент.
Просто шыкоўны момант. Адзін ад'ехаў, другі не заехаў яшчэ. Ты паглядзі на гэта. Паўно. Зубкі выраслі. Ой, нешта трэба рабіць. З гэтым рамонтам, рамонт ніякі. А? З'еў? Спадабалася? Спадзяюся. Ой, нешта ён засумаваў, мне падаецца. Ну, ён проста выйшаў з бою. Мантикора, давай. О, добре, каточок зламалі. Выходь, стандарт, выходь. Так, где он там? Куда поедешь? Так, Мантикора їх униз спробує, так? У тебе ж огляду нема, Одес. Угу. Яно тут стоять. Ні, треба почекати, поки не засвітить Мінотавра, тому що других хто добав 121 Б. А Мінотавра хіба що і нема. Давайте, ну, потрібен світ. Т-54, ён не бачить нікого, бо він стоїть все ще на балконі стоїть, хоча йому треба ось так уже їхати було по гэтай там стежці. Так, футюри бачать, його вже атакують. Воу, мінус, добре. Обла завалила облу. Ну. Давай, обла. Давай, родный. Добре, он поехал по стежце. Это добре. Чекаем. Ні холєра собі, нікого не зауважу я ще. Ого. Ого. Ось гэта номер. Давай. Паскуда кумулём, ды гуслю, ды яшчэ й... Ой. Кап цябе. Удес. Хутчэй. Паскуда альфа пройшла, блядь, 297, сука. Ой, Удес, тупий Удес. Ти худший був, ти б доїхав, і я б не прийняв би другу типу від його. Я маю на увазі 121. 430, 412. Треба було на версії зостатися, дати йому типу і сфокусуватися на стандарті.
збіць стандарты і потым ужо падаць на гэта раз-21. Ось так трэба было адгадаць. Так, давно гэтай мапы не было. Я хочу поехать у Хмызен. Ось туды. На зеленку, так бы мовіць. Можна нават не саромецца, а падціскаць усередину. Бо броні, калі што, хапаць павінна. Каб танкануць што-небудзь адтуль, да яшчэ можна засвяціць. Проціснувши гэты ХЛТ і СТ, а потім сфокусуватися на ПТ. Так, Цен гриль буде відстрілювати, Цен за мною. Добре. У засвіті як? Ні, не у засвіті. А я у засвіті. Угу, 121 вже тут. А там Фош Б. Оу, это было кепска, калі што. Фош Б гэта не тое, што я чакаю там. ЛТ. Гэта я таксама не чакаю, калі што. Гэта было залішняе. Трэба будзе... Я мне спакою не дасім. Паскуда якая, ты поглядзи. 326, ёб твою налево. Заблайндили. Гриль малайчина просто. Супер. Давай, крутися. Ось так. Давайте, хлопці, я усіх розмінував. Зараз ваша черга. Дайте мені фашаби. Давайте, хлопці, давайте. Уже 4-0, коли що. Прожити, то можеш допомогти чогось? Треба ж ніяк там вот заїхати, засвятити усіх. А, іди нахуй, прикриває він мене. Хитрий який, погляди, а? Я, калиш, только на один раз ему все. Так, все, сводимся. Першая есть. Другие есть. Ну, Альфа, лети. Альфа, прошу. Дякую, 500, гэта вельмі добра для гэтага танка. Няблага, 460, гэта таксама няблага. Ой! Я, куды ж я яму тады трапіў, калі не ў броню? Ну что, нехто яшчэ тут будзе? Одна ПТ засталась, и только якая?
Чекай, 110,3, ён там будзе. Дакладна, так і ёсць. Там гэта ў горадзе, калі што. Лепей на ББ перайсці. Оу. Упс, здуло. Эх, каб у сраку заехаць, але у меня яго колькі хп. Ну я ж не 2400. Яго ўсё ж таки менш. Холера, бляха, што за хлопцы за мной гуляюць, а? Просто засвяціўся хвілінка і нема нікога. Нават не хвілінка, секунда. І з чацвёртай. Трэба яго выкачаць, калі што. Трэба яго выкачаць, каб выканаць заданне на танкаванне. Я там памятаю, у Альянсе іх павінна быць. Так. Дарагі і шаноўны Варгеймін, ты бачыш гэты баг. Ён з'явіўся на мінулым тыдні, калі ты выпусціў апошні апдейт. Як ён там называўся, не памятаю, 1.25.1 ці неяк так? Прашу цябе, даражэнькі мой Варгеймін, зліквідуй яго ў наступным апдейце, а лепш зрабі мікрапатч. Гэта не так ужо і цяжка. А ўсю карцінку ён псуе. Калі што, мне не падабаецца. І ўражанне ад гульні гаўнячае, калі вось такі баг выходзіць. Эй, хлопча. Вот так трэба рабіць. Што за гаўно мяне папхала? Колькі у нас тут танкаў едзе, слухай. Нішто сабе. Ай-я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 й. І ўсё яму дазволілі зрабіць. 1200 прабітых. А іх таксама тут да халера танку, не глядзячы на тое, што нашы ЛТ праехалі, нікога не заўважылі. Гаўно? Гаўно, бой, моя памылка. А я лічу, што тут нікога няма. ЛТшка-то праехала, я спадзяваўся, што яна засвеціць каго-небудзь, а яна ні халера не засвеціла. Што рабіць, што рабіць? Дзе тыя 3500 ўзяць-то? ПТ. 3500 шкоды по ПТ. Гэта ж цалкам знешчыць адную ПТ і амаль цалкам другую ПТ 10 ўзроўня, калі што я маю на ўвазе. То бок, дзве ПТхі фул ППО. Хто ў іх ёсць? А ў іх ёсць ПВ-4005, як ПЗ, што яна тут будзе, СТРВ і Мантикор. Мантикора і як ПЗ. Ну-ка, пачу галдую адразу. Давайте, едзем да цяжыкаў, яны там павінны быць, гэтыя двое. Спадзяюся, што мы іх
Ай, падловім. Як я заўсёды кажу, мы не падлы, але падловіць гэта наша ўсё. Ага, перамогі ідуць, пытанняў няма. І нават і шкоды больш-менш нармалёвыя, і баі больш-менш не такія ўжо гаўняныя. Канешне, памылкі ёсць, але цярпліва. Вось, адзінае толькі не ўдаецца гэтыя 3,5 знайсці па ПТшках. Бля, наша ЛТ паехала і злілося. Ну навошта яна так робіць? Ебер, пагуляў проста... Ты, блядь, бачыш, што я ебер? Паверні. Так, у іх две арты. Ой. Мне вертыкальных кутоў няма. Там гуляць не вельмі добра. Вось тут, канешне, лепей. СТБ. Оп. Одна есть. Тыка. Галоўнае яшчэ глядзець на правы бок неяк. Хаця пад аднім вокам. Что такое? Не пайшло? 60 ТП, правда? Ну нічога, бывае. Так, дзе як ПЗ... О, ўсё, мяне заўважылі. Алярм. ВЗ-111. Ты вельмі цікавую рэч робіш. Я яшчэ такога не бачыў. Вось яна, як ПЗ-100. Я галаву прабіў яму. Вось гэта было нешта. Ой-ой-ой-ой. Што? Я ў гусініцу трапіў, ці як? Я не прабіў. Шчыра кажучы, я вельмі здзіўлены. Ось ты мне тут перашкаджаеш трошки, ведаеш ты. Я разумею, што ты саюзны танк, але... Ой, куды? Бедны БЗ. БЗ лічыць, што ён добры танк. Я, калі што, лічу таксама, што гэта добры танк, але яму... Ой! Як гэта? Людзі добрыя, вы што? Падурэлі? Там ЛТ ОПТ гуляе, вы што? Ух. Так. Вай, як хочацца яму дапамагчы, але ж ніяк. СТБ, я тебе чекаю. Малайчына. Ён прабіў, ён таксама не пальцам роблены. Эць, не тое. Так. О, вось яна моя. Моя Мара едзе да мяне. Ну, 560 ужо атрымаў. Ну, што ты сабе дазваляеш? Як ты гэта робіш? Чатыры, 3.
Схавацца нельга. Ты, блядь. Да выцельвайся. Ай, на жаль. Мне падаецца, ўсё ж таки буду ў топе па набоен... Ой, настрэленаму, але... Цалкам усё ж таки не пайшло. Так. Хочацца налево, але ўжо 2 разы гэтая мапа выпадала, і злева нашая не хочуць гуляць. Што гэта дзеецца сёння з гульцамі, я не ведаю. Але справа дакладна гуляць немагчыма на гэтым танке. Ну, насамрэч проста не ўмеў гуляць на лёгкіх СТ з правага боку. А там цяжы заўсёды. О, зараз бачу, едуць. Так, нават цяжкі танк едзе адзін. Як найменей адзін. Ну-ка. Цент 140, 110. Так. Слухайце, можа атрымацца няблага. Толькі хто свяціць будзе. У нас ЛТ няма, у іх таксама, калі што. Трэба проста паціснуць гэтыя халмы, узгоркі. Ось так, адразу, ага. Ён высоўваецца, бачыць каго, не? А, я бачу. Блядь, ну як ты паляцела? Ну, пулька. Ой, ну. Яму ніхто не дасць, не далі. Все ж таки далі, добра. А я ўжо заперажываўся, калі што. Давай, бляха, униз. Чему не хапіло кутоў? Яны ж неблагі ў гэтага танка. Блять, ну это пиздец нейкі. Я яшчэ подлез. Конечно, страшно высовываться, коли по ХП с бингом. Блять. 53-55, як ён трапіў? Ён же ж так далёка стаіць. А ну просто трамым бах. Да. У нас уже -1. Як не хочется туда ехать, рызыковать. Трэба каб нехта іншы зрабіў гэты рух. Каб ён праехаў і ўсіх, хто там ёсць, засвяціў. А мы бы іх пастралялі. Так піў. Аднаго за другім. Ой. О.
Ты паглядзі на іх, а? Я не бачу гэтага граля. Дзе ён там? О. 3, 2, 1. Магчыма. Магчыма, не ведаю. О, нехта перад ім стаяў. Ось гэты хлопчык стаяў. На жаль, у мяне пад... не падкаліберна, а у мяне гэтыя кумулі. О, пікселем засвяціўся. Гэта калі што будзе мой засвет. Так, это означает, что у их тут 4 танки, як найменей. А яшчэ не свяціліся хто? ЯХПЗ-100 не свяціўся. Ого. А дзе ён? Так, Е-50 переехал. Хіба што гэты ЯХПЗ-100 ён тут будзе. Не, застанемся на кумлях. Курва, який сумний бой. Что ты будешь робить? Чекай, вось гэты... Ён не выставлены, я просто стаіць на вот у правы бок, просто глядзіць. Што? А на што ён туды глядзіць? Гэта зразумела глядзіць у хмузы гэтыя спераду. Крыль едзе. Так, гэты. Гэты просто уперад паміж дамамі. Гэта калі што я разважаю, варта ці не ехаць зараз на іх па гэтых вось ямінах. Магчыма, там атрымаю 2 тыкі. А магчыма, і ўсе 4 назбіраю разам з ЯХПЗ-100. Так, чакай, ты дзе там? Стаіш? Так, стаіш. Уже минус 2 тыки, поехали. Не буду назад, только вперед. Белорусы назад не ходят. Выманиваем, выманиваем. 100% там будет гэта ЯХПЗ-100. Так, пошкодження отримав. О, добре. Отстрілявся. 3, 2. Сука, забрав. Ой. Ну як ти так? Ну. Блять, ну сука. Чаму я проехавши уперед, не задел его? Не зачепился. А ну коли назад, то зачепился. Что? Закрой рот свой там. Як тобі? Зараз поспробуем сховаться. Не сховались.
А дзе ж ты там? А дзе ж ты там, што табе не бачна? Ты паглядзі на ягоную маскіроўку. Каб цябе чэрці дралі, бляха. Хто цябе выдумаў? Бля, да цябе 5 метраў не хапае, ты разумееш гэта ці не? 5 метраў. Каб проста рэнтгенам яго зачапіць. Ой, дзякуй Богу, ён стаіць так, што можна яго фарміць. Бля, ён мяне таксама. Собака такая. Так, у іх яшчэ 2 ПТ. Я спадзяюся, со сваім 15 хп я іх знайду. І мы ўсё ж такі яшчэ 1000, нам 900 хп трэба зняць. Нам зняць трэба 900 хп, так, яны не цікавіць. 900 хп гэта 3 стрэлы. Зрабіць 3 пашкоджанні. Божахна, дай толькі мне гэта зрабіць. Давай. Лорейн, давай! Ты же мальфуловый, едь. Так, 3 стрэлы. Правда, 3? Правда, нават 2, калі будзе шанцаваць добра. Едь, хлопче, едь. Так, ёсць. Там хіба што будзе. Где ты, родненький мой, стой. Что там такое? Это ты? Он своей пушкой перекрыл его. Так, раз. Блять. Я подставюсь его змели. Да холеры уже пох. Это было. Як справы? Прывітанне табе, Аня. Нармалёва, ідзе. Амаль што не выканаў гэты ЛБЗ зараз. АБЗ. Не хапіла 2 стрэлы. 2 стрэлы, бо забралі гэтага аднаго. Сабака. Агідна трошки. Амаль што выканаў. 500 хп не хапіла добраць. Блин. Дзе гэтае СТРВ? Так, яму толькі па гуслі трапіў. Але шкоды не нанес, гэта я страляў па ім, калі 121 бачыў. Эх. Зусім кропельку. Зусім трошашкі не дацягнуў. Ого, так, чекай, колькі ПТ, ПТ даволі шмат, раз, два, три, 4. 4 ПТ. Я поеду у кут. А, не, у кут я не поеду, что я несу? Что я вержу? Это ж не штурм. Это просто звычайны бой. Так, трэба будзе затаіцца ў хмызах, вось тут. На гэтым пагорку. Что у іх ёсць? У іх ёсць кітайшчына 111. Кейлін нейкі. А, гэта будзе цяжкі танк.
Кілінг, гэта не тое. К-91, 2 ФВХ. Гриль і Е4. Неблага, калі што. Адзінае толькі, каб святло было. Ну, маецца на ўвазе, каб яны былі засвечаныя. Не поляцела. Не поляцела. Та йди у сраку. Табе інших танків тут нема, що ти мене целиш? Ти погляди, паскуда яка. Так, М60, СТБ. Хто там не бачив? Кілін приїхав сюди. Угу. На жаль, наша полку не светить вось гэтую. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну что, трэба блайнды пакідаць, мне падаецца. Вось гэта я дурань. Блайнды, кажу, пакідаць. І пры ўсім гэтым яны наўпрост едуць сюды. Трапляю недобре. Штосьці мне падаецца, у іх тут нікога нема на адстрэле. Ой, як не паляцела. Сабака, ты паглядзі на гэта. Так добра звёўся. Піс 4, чакай, хлопча, ты не спяшайся. Блядь, ізноў тое самае, ну. Ой, гульня, ой. Яна мяне пачынае бясіць. А гэтаму шанцуе. Шанцуе, як невядома каму. Яму ў латрэю сёння. О, ой, сюды, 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 сюды. Хадзі сюды. Так. Ага, К-91 там ёсць. Добра. Не паляцела. А, я ўжо нават аблізнуўся. Ось так ось. Але што, 110,5 гэта галоўны супраціўнік. О, добра. Е50 едзе. Што? Яно праз мяне прайшло і шкода не нанесла. О, вось гэта нумар. Е50 малайчына. А ехаў, здаўся. Такі, патрэбны ХП, вязу. Лаві, кажуць. Так, так, так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Вось так, ось. Вось, добра, усё. Поедем штурмовать. Перекидываемся одразу. Не-не-не-не-не-не-не. Пиздец, ну это як, ну... Імгнення не хапіла. Просто, сука, імгнення нейкага. Я па ім страляю, не трапляю, блядь, ён па мне страляе. Я ўпэўнены, не зводзячыся. Не было ў яго часу зводзіцца. Ён трапляе, блядь, і яго збрываюць адразу.
І ўсё на працягу паўсекунды. Сука, вось гэта шанец быў. Ладно, тут не склалася. Пойдзем далей шукаць сваю магчымасць. Whispers in my mind, I slowly drifting by. All the poems То капец, сапраўды вырве. they made me blind. Склаліся фактары. І з чацвёртай, калі што, мог бы, канешне, дапамагчы і хутчэй бы там зрабіць свае справы, то бок выйсці і забіць гэтага ФВ. Ён жа ж разумеў, што і ФВ на мяне выходзіць, а не на яго. Але вось бачыш, імгненне, проста не хапіла сапраўды проста імгнення, каб зарыентавацца яму і трошачкі зрабіць гэта хутчэй. Так, гару паехалі прымаць. Паехалі прымаць гару. То 21 ўжо на гары, а мы яшчэ едзем. Давай. На, у галаву табе. Трымай пасылку. Так, Мантикора тут. 121 павінен яго збіваць. Так, калі я і атрымаю нешта, то атрымаю толькі ад 430-го. Ды і той з'ехаў. Ха! Глядзіш ты. Не, тут выходзіць мне нельга. Сфотографуем. $859. Ёлы-палы. Это ён меня просто не пробил, а 859 знял. Так. Проверяй. Так, хвилинку чекайте, бо тут до меня ломятся.
Так, ну як тут справа їх? 8-12. Хіба що злив. Поїхали в наступний бой. Don't walk away from me. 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 Don't walk away. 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 Оу, холера. Хіммельсдорф. 2 ПТ, Якія, 268 і гриль. На двоїх нема 3500 хп. Ну і все, просто бой, короче кажучи, просто гуляємо. Як кажуть, розслабляємося і отримуємо насолоду. Поехали на гору. Так. Аро 45Т. Ти не левша, я сподіваюся. Які тут знаки свої отримлює на коро. Так, хто у нас тут буде? У нас тут буде Нарта. Але Арта это такое? А вот ты. Чему его залетело, мне не залетело, а? Да, блядь, знову туди саме. Гульня, ты здекуешься? Что за говно деется? Як это называется? Давай, давай, давай. Так. Блять. Я кинул свою позицию, и ну сюда поджались одразу. Не бы ведали все, сколько тут танков наших стоит. Так, открытая мапа. 430 супер девяток. План той самий, але поспробуємо. Бачу, що є одна ЛТ, я сподіваюся, що вона поїде світити в цих тут. І можна буде дати хоча б пару тиків на этот прокат. А коли нет, то поедем далее. Под узгорки станем, будем шакать.
их на атаки отбиваться. Кто там? Гебер, так. Я помогу, да помогу. Так, засветил меня, не? Поспел, поспел. Перший стрел есть. Так, наш уже откис. Так. Пенек. Ти ти робиш, хлопче? Отсюда треба вже тікати. Так, але що у нас 2 поти над стрел стали, добре. Та файн, ти не туди тикав. Бум. Гонкевича не пробил. Які ж його вертикальні кути галняні, просто невірогодні. Хо-хо! Просто красавчик. А магчыма, у мяне таксама блайнд нейкі заляцеў сюды. Так, центр кантралюе з тебе. Пакуль у нас ББ ёсць, трэба паблайндзіць трошкі. О, Данкевіча прыехаў. Я тут 1 супраць 5. Так, у мяне на падхваце 2 ПТшцы. Две ПТшки ёсць. Там ззаду павінны будуць прорывацца. Так і ёсць. Трэба ехаць уперад і паварочваць. Дзіўна, што ніхто не адкідаў яго, калі ён пракатваўся. Чаму, незразумела. Дзе гэтыя двое? Ён на КД, мабыць, быў, ці не трапіў проста. Восьмерочки. Можа атрымацца не кепска з правага боку.
Адзінае толькі мяне ў сярэдзіне запечаталі ў гэтай коробачцы і ўсё. Так, трэба будзе развярнуцца і матаць у той бок. Адразу нырнуць у яміну, каб сустрэць, каго я там сустрэну. Не ведаю, магчыма. Летні, ёбаний рот. Чорний. Так. Ну, не блага, мне падаецца. Адзінае толькі я не бачу, каб сюды ехаў нехта з цяжкіх танкаў. Так, 57 едзе, добра. І ўсё, а гэтыя зупыніліся, ай-яй-яй. Ну, вось і я аб тым жа. А дзе? Трэба збіць гэты дом. Вось ён ВЗ. Давайте, хлопцы, сюды. Вам там нема чого робіць. О! Виїхав. Блять. Так. О, что, як кажуть, приплыли. Так. Ой, тут нормалёво техники приехало. Мне не хватает кутов. Там ёбаный квакурот, ну. Ой, блин. Слухай, поплечники гэтыя. Что гэтая паскуда там робіць? Вось хто мне адпавядзе? Ну так, ну хмызы. Ён як коцік. Ён убачыў латочак і ў латочак. Разумееце? А таму і стаў проста. Ось даехаў да гэтых музоў і стаў. Яго на латочак абачыў. Бо яго маск-сетка. 100%. Гандурасы, бля. Так, где мы тут, что мы тут, як мы тут увогуле? Я поціснуся сюди. Адзінае толькі хуткасць у мяне не хопіць, так што придется трошки постоять вось тут на отстреле. И коли что, то спускаться вниз. Правее не хочешь взяться? Дякую. Так, а за мной едут только ПТ.
Гэта азначае, што свяціць я буду сам сабе. А гляд у мяне... Не. Лічы, што нема. Емейль 1951. Ну куди ти валиш його? Ну куди ти його валиш? Ти дурень, бляха, поїхав просто здохнуть. А гэта йому допомагає, я так розумію. Ну К-91 докладно подохне. Повинен был трапить, коли что. Так, свяціць не. Свяціць не ведаю, што гэта. Падохнуць так. Падохнуць гэта я ведаю. Оу, ну так нельга, ну. Гэта было брыдка, калі што. Он зноўку нехта едзе ў іх. Блять, третє. Со своєю гуслею. Ляці, пулька, ляці, куди целюсь. І он же близько. Давай, родненький, давай. Набиваемся и шмаляем. Блять, не трапил. ВЗ-111, ты, конечно... Конечно, так. Блять. Пал от сотки не хапае, каб нармалёва яго сустрэць тут. Пал от сотки у куце, я маю на увазе. Где у тебя там броня некая з'явилася? Зненацку. Блядь, не, Гуня каже, діл сраку. Придумляє ён тут. Хоче постріляти усіх. Так. Ну все, як кажуть, для побашення. Собака, блядь, столько не пробиться. 2-9. 2-9, ёбаный кот. Да як так? И столько не трапил, столько разов просто бляха по броне. Блядь, что с носом? Зараз отвалится. По гуслях и гэтак далей. Захапіць гору зноўку ж салодненька атрымаецца, калі ўдасца.
ТО їх золоте. Бачат 25 тонн. Стежка, гэта потым Мінотавр. Так, 1062, Одес. Ну. Ці допоможуть? Ні. Ось що цікаво. А, ні. Ми одні їдемо. Ми одні їдемо і одразу ж. Ух, ну ось гэта было, бляха, беззаконно. Просто взял и трапил. Да яшчэ з прибіццём. Ось гэта рельеф, конечно, там. О, мне падалося, ці я павінен быў яго трапіць. Ну хаця падрапаць, но я разумею, што прыбіццё там можа не хапіць, але як? Снаряд просто наскрозь гэтай шляпы пролетел. Да як так? О, зараз трапіў, добра. А зараз науку наскрозь пролетела. Ай, дівацтва нейке. Ні, тут треба голдою тільки кидати йому. 1100. 1400, добре. Нам би сюди одного є 110 є 5. Бачите вже. Нічто не тоє. Бляха-муха. Светишь кого, не? Бляха-муха. Воу. Кто его зробив? Наш гриль просто стоїть, просто сумує.
Так. Цікаво, там 110,5 ён заўважыць гэтага бачата 12Т ці не? А, не-не-не-не-не-не. Не трапь, не трапь, не трапь, не трапь. Давай, давай, атакуй. Чого чекаєш? Люди добрые, ну что это? Ой, паскудство. Просто запустили его и все на гэтым. — 110,5 таки уже недарэчна. Давай, где тут тебе высветить? По борта заняла. 8. Давай, хлопцы, ну. Ёсть. Так, добра. У Одесу їх зостався яшчэ тут. Не, мне падаецца лепей тут знайти. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir count. Да, не трапіў. Трошки перахітрыў. То 12Т збіў. Гэта вельмі добрая магчымасць. Магчымасць, каб адсюль з'ехаць і ваду ўзяць. Ага, ён кантралюе, добра. Малайчына, што паехаў. Нам адзінае толькі трэба зараз праехаць па вадзе, прайсці на падкаліберы. Гэта на той выпадак, калі Т-62 яшчэ тут. Так, 6 секунд ужо будзе захоп. Хіба што Т-62 нету, і мы захапілі базу. Добра. Перамога заўсёды прыемна, на жаль. Цяжка было. Сапраўды, бляха, 2 разы яны пусцілі танкі на гару. Абараніцца ад гэтага цяжка. Так, одну хвилинку мне трэба адказаць. Так, поехали далей. Зноўку цэнтура. Оу, калі што, гэта будзе ўжо апошні бой.
Калі ён будзе добры, конечно. Вось, калі не, то яшчэ адзін згуляем. І на бягучы момант на гэтым будзе ўсё. На жаль, быў пакуль што толькі адзін бой, калі мы наблізіліся. Мы былі ў 1,5 стрэлах ад выканання Т-15. То бок былі вельмі блізка. Так, усе дзясяткі, даволі шмат ПТ. Гэта добра. Мы поедем сюды. Вось тут станем, вось на гэтую пазіцыю, каб адстрэльваць тых, хто будзе ехаць. Па гэтых штанах, ці як іх назваць, не ведаю. Галоўнае, каб мяне падтрымаў нехта, а не каб уваліліся ў мяне, ды вынеслі галаву адным стрэлам. Баджер, што табе трэба? Не данервуйся. А то напружаны такі, страляеш у спіну, навошта? Так, наши ЛТ раз'ехаліся вельмі добра. Адзіна толькі іх 3, 4, божа. На гэтую мампу 4 ЛТ запіхнули. Што за балансер? На узноўку. Банджер нешта хоча мне сказаць. Вось яна, дрэвка трэба паваліць сюды. Вось так. Ой, блядь, зачапіў. Ну ладно. Танк гриль праязджае. Адзіна толькі не перашкаджай мне выцэльваць, ты перашкаджаеш, трэба брацца трохі правей. Што ты там пішаш, што табе тут патрэбна дапамога? Навошта ты туды едзеш, божа? А мы тут выставимся. Так, зусім нікого ў цэнтры няма, трэба будзе свяціць іх. Вось яны ўсе. Пропусцілі ЛТХу да нашай арты. Знішчыў аб'ект 261. У нас мінус одна арта. Так, трэба вяртацца на базу. Там прагралі цэнтр ушчэнт, як кажуць. Трэба знішчаць гэтага тэсту ЛТ. Или просто другого уже знішаем. А Баджер стаіць у штанах, калі што, ён чакае. Пераязджай. Нема чаго рабіць табе там у штанцах гэтых. Три, два, один. Блять, я аўтапрыцэл гэты ненавіджу за гэта. Ебер, заставайся за мною, не треба тобі нікуди їхати.
6 секунд, хіба що і не захопять все ж таки базу. Так, так і есть. Яшчэ один бой, дакладна будзе. Давай хутчэй, что ты там думаешь? Ну все, гэта ўжо апошні, 100%. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby? Why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby? Why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby? Why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby? Why do I love the touch but never love the feeling? Так. Десятки. Станем тут. Калі што дапаможам Євро, але ён нахабна едзе. Вось, Мантикора таксама там робіць добрую справу. О! Один ёсць стрэл. Staying up when I go out, you gotta know Да ёб твою налево, мать. but when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Шеридана, наш єбра Шеридана трохи контролює, я бачу. It hurts. Та, блядь, ти заєнчив. Love the way you are, we always Зачарований ти, бляха, танк. Why, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you are? We always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Подставився. Why do I, baby, why do Подставився під ТВП. I, baby, why do I Ну що, хлопці? love the touch but never love the feeling? Там Єча стоїть і ФВХ стоїть, так? А у нас уже мінус 2 ЛТ. Угу. Нарешті. Титанові коли його не врятували. Блять. Подставився. Тут не будем выходить, бо у нас буде Шердан зараз висвічувати. Один і тільки от куль. Есть засвет, не? Ёсть. Магчыма, тут он и ёсть. Добре. Ну, рано чи поздно ми його вицелі, правда? I wanna see you. Тут треба тільки... О, я відаю, там був ще ТВП, бачите, але він повинен був вже проїхати. Мені подається. Угу. Know if I feel it right. I don't wanna just forgive you. I just wanna be fine. I've been waiting for a sign to light up. Yeah. Я ж його б зауважив тут, а він тут. I just wanna feel Так.
Вось гэты хлопчык, канешне, 140 стаіць добра там. Я б казаў, нават надзейна. Але лепей было б, калі б ён тут быў. Ага. Так, наши цяжкія танки прайгралі. Іх ужо акружылі. Грыляне, ну ўсё, там уже нават паляцеў ПТ. ПТшка полетела. Одна, другая, блискавица только засталась, и так само з'едуць уже хутенько. Яна выйдуць нам у спину, так докладнее мне у спину. Нема нікого. О. Ёсць. Траплянне ёсць одное. На жаль. Адсюль гэтых таксама трэба кантраляваць. Вось Шэридан з'явіўся. Там не бачу його. Але іншыя павінны збіваць. Та ёб твою налево, мать, як ты гэта робіш? Блять, ёбаны. Шанцуй, як этой паскудзе. Три, два, один. На. Ну і хіба што ўсё. Так, 2500 усяго ж. Але. На гэтым все, мне падаецца. Мне хапіла, на жаль, толькі один раз удалося наблізіцца да выканання гэтай СТ-15. Вось, што ж зробіш? Да нічога, цалкам. Будзем рабіць гэта ў наступны раз, магчыма на гэтым тыдні, магчыма ўжо на наступным. Паглядзім. Не сумняваўся нават, што мы будзем у топе. Ну, трошки, шчыра кажучы. Добра, тым не менш. Сённяшні стрим мне больш спадабаўся, чым, напрыклад, у пятніцу. А чаму? Да просто таму, што 58% перамог. Вот, сярэдні шкоды мniej. Дзіўна, што мniej. Але чаму мniej, чакай. ТВП 1200 было ўсяго. І 1900 на гэтым. Ну, добра. Так, ВРВ, я ўжо ўсё на бягучы момант. У мяне нават уже мід праз паўгадзінкі будзе, таму трэба вяртацца ў працу. Дзякуй усім вялікі за прагляд, за вашыя падабайкі, таксама вялікі дзякуй, за каментары асаблівае дзякуй усім, хто падпісаўся, абняў, прыпадняў, пакруціў, гэтак далей ды паставіў на месца. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і сустрэнемся заўтра. Заўтра у нас будзе Евротрак-сімулятар. Нядоўга, але будзе. І зноўку дзякуй, да пабачэння.